Хвала Христу! Шановныя слухачы і гледачы Радыё Марыя! Кожны раз, калі мы робім новы выпуск праграмы «Культурная раніца», мы ўзгадваем словы Яна Паўла II. А ён быў перакананы, што чалавек жыве сапраўды чалавечым жыццём, дзякуючы культуры. Культура робіць чалавека больш чалавечным. Кожны асобны чалавек, кожная нацыя, кожная культура маюць сваю ролю і месца ў таямнічым плане Бога, у гісторыі чалавецтва і яго збаўленні. Натхнёныя гэтымі словамі мы працягваем спазнаваць нашу беларускую культуру. І на гэты раз мы завіталі ў майстэрню да знанага мастака і паэта Рыгора Сітніцы. Гаспадар Рыгор, вы большую частку свайго жыцця жылі і працавалі ў Мінску, так? З 71 года я прыехаў у Мінск, каб вучыцца на мастака. Ад таго часу я, колькі ўжо часу прайшло, 53 гады, я мінчук, мінчанін, як каму зручна. Так што так. Вы школьнікам прыехалі ў Мінск. Хто ў вясковым хлопчыку разгледзеў талент мастака? Па-першае, у вясковым хлопчыку разгледзеў вясковы хлопчык. З 5 гадоў сам я сябе разгледзеў, і мне нічога не трэба было, апроч таго, як дайце мне маляваць, хоць на чым, хоць на сцяне пабеленай мамай, хоць на печы, хоць дзе заўгодна, хоць на паркане. І я імкнуўся страшэнна, бацька мой, царство небеснае, ганарыўся гэтым і рабіў усё, каб мяне задаволіць. Я пачуў, сапраўдныя мастакі малююць на мальберце. Бацька ўзяў і зрабіў мальберт. Толькі рабі. І пасля я пісаў нейкія лісты ў газеты, дзе мне вучыцца на мастака. І врэшце рэшт з'явіўся чалавек, які дапамог мне, Іван Петрович Маліноўскі, і ён з ягонай дапамогай я прыехаў у Менск, і такім чынам я апынуўся ўжо у мастацкім асяроддзі. А ўжо ў мастацкім асяроддзі хто ўплываў на фарміраванне вас як мастака, хто з мастакоў, альбо сучасных, альбо гістарычных моцна зрабіў уплыў? Тут такая штука, калі я вучыўся, то вучылі школе. Мастацтва, уменню маляваць, пісаць малавата вучылі фармаванню мастацкага мыслення. Это вельмі, таму што навучыць маляваць можна, але калі у чалавек інтэлектуальна не сфарміраваны, то, скажам, прафесія не ўратуе. А якія б вы выдзелілі этапы вашага творчага развіцця? Першы этап гэта ад 80-го года, першая моя прафесійная выстава, прыкладна да 91-го, да пачатку 92-го года, гэта этап, дзе я быў цалкам запатрабаваным мастаком, але я быў не вольным, не свабодным чалавекам, бо моцна быў залежны ад сваіх настаўнікаў і ўвогуле ад нашай традыцыі. Гэта не кепска, калі ад традыцыі, але яна цісне, скажам так. І я усяляк хацеў быць да іх падобны. І адначасова найперш на Владзіміра Савіча, які татальна ўплываў на Селішчук, Савіч, яны татальна ўплывалі на развіццё тагачаснага мастацтва, таму што было абсалютна новым дыханнем, еўрапейскім дыханнем і нацыянальным пры гэтым. І, канешне, мы ўсе туды цягнуліся, і я разумеў, што это вельмі хораша. І это было запатрабавана, але я разумеў, што трэба нешта рабіць, каб все-таки я быў я, а не эпігон. Это не было эпігонствам, але все-таки я сам разумеў, што я не зусім сфармаваны чалавек. Можа быць, это не было усведомлена, можа быць, это было інтуітыўна, але я ўсё рабіў, каб знайсці нейкія свае хады, і напрыканцы 91-го года гэта адбылося. І я адчуў такое вольнае дыханне, я адчуў такі палёт. І самае цікавае, што вельмі аўтарытэтныя калегі, такія як Майданцых, які патэлефанаваў мне, я выставіў першы раз свае тыя парканы, там нейкія, і ён просто патэлефанаваў, народны мастак, что надо же, как ты меня удивил, такие простые вещи и так подано. А тады
падышоў Мікола Селішчук, а это на той час, дарэчы, калі і быў у нас хтосьці арт-зорка, зорка, это Мікалай Селішчук. Вось ён жыў як зорка, выглядаў як зорка, маляваў як зорка, і нічога пра это для гэтага не рабіў. Ён проста это было натуральна. І да яго цягнуліся ўсе прыгажуні горада. Увесь гламур, тады не было такого слова, але уся гламурная тусовка хацела быць каля яго. І гэта вот сапраўдная была зорка. Так. І калі гэтая зорка падышоў, паціснуў руку і сказаў: ну вот ты нам стаў вельмі цікавым. А я говорю: а як доўга? Ён кажа: ну да пакуль будзеш цікавы, датуль і будзеш. І вот ён мне натхніў. А тады падышоў мастак Юрый Герасименко, таксама на той час вельмі прагрэсіўны чалавек, шкада, мала яны пажылі, адзін і другі. І Герасименко сказаў, што вось нарэшце твоя прырода супала з тым, што ты малюеш. І это было вельмі слушна. Яно так і адбылося. І я пасля, натхнёны гэтымі людзьмі, а найперш, зразумееце, я сам сябе натхняю, таму што я строгі да сябе і цэнзар, і рэдактар, скажем так, і крытык. Я магу сябе ацэніць спакойна, цвяроза, дзе нешта не атрымліваецца, я і не паказваю, я разумею, што это нельга паказваць. Гэтаксама, калі я штосьці пішу, пакуль я не дасягну таго ўзроўня, дзе я магу выйти на сцену, на широкую публику и прочитать. Вот датуль я нават и размовы не веду. Поэтому вот это пошло у маляванні, и яно цягнулася до 18-10 года. А гэта мне акурат надарылася 60 гадоў, і я рабіў вялікую выставу ў Нацыянальным мастацкім музеі. Гэта было такое the best за все гэтыя гады. Вось, першы перыяд я і не выстаўляў, тому што я лічыў яго вучнёўствам. Хаця ён быў дасканалы, ён быў прыняты, і музеі набывалі гэтыя работы, і яно ў музеях і захоўваецца, но я лічыў это недасканалым. І таму я выставіў вот ад 91 і 18 год. Вот это перыяд. І калі я агледзеўся, да таго ж выйшла нарэшце моя кніжка, я тады правёў вялікі канцэрт, хацеў сказаць вечарыну, але это быў канцэрт, потому что это з аркестрам, з рэжысурай. І у Белдзяржфілармоніі, і я быў на ўздыме, але ў майстэрні пасля этой выставкі я сеў і падумаў, што трэба нешта рабіць, тому што я наперад ведаю вынік, калі я пачынаю. Я пераставаў быць сам сабе цікавы, але я падумаў, што я не ў тым узросце, каб раптам кінуць, рынуць тое, што напрацаванае і прынятае мастацкім асяроддзем, прынамсі нашым, да і не толькі тутэйшым. І я вырашыў шукаць не вонкі, а ўсё-такі ў сярэдзіне, у працэсе таго, што я рабіў да таго. Знайсці нейкія хады там. І спатрэбілася год-паўтара, і гэтыя хады знайшліся. І сёння вось ужо 6 гадоў, 7 год я дыхаю зноў на поўныя грудзі да пэўнага часу, пакуль я не завершу гэты праект. І, канешне, бо гэта цэльны, вот я не люблю гэтае слово праект, але гэта сапраўды праект, а зараз усё праекты, да? Это як, скажем, спектакль. Это всё цельнае, это кожны твор ён самастойны, але гэта частка цельнага, цельнай задумы. Калі я думаў, як сябе абнавіць, то, безумоўна, я неяк патрапіў на Александра Родченку, гэта мастак і фотамастак пачатку 20-го стагоддзя, сябра Малевіча. Так, і зрэшты, і Малевіча, і Пікаса. І гэта сапраўды, калі я пачаў рабіць свае платы, кроквы, яно абсалютна супала. Самае цікавае, што я спачатку пачаў рабіць, а тады ўбачыў Родченку. Вот што самае цікавае. І патрапіў, і это патрапіла адно на другое. А з іншага боку, я вельмі любіў амерыканскага мастака, гіперрэаліста, такого вязковага Эндрю Уайта. Это абсалютна унікальны погляд на дэталь, на рэч. Там, ён мог пісаць там нейкі кошт, нейкія дзверы вот, аблезлыя. І
І калі я спалучыў абсалютна супрацьлеглыя пазіцыі ў мастацтве, то атрымаўся нейкі мікс. І трэці, напэўна, быў наш знакаміты Леон Тарасевіч, беларускі мастак з Падляшша, які таксама на мяне добра паўплываў. І вось гэтыя ўплывы трох асобаў зрабілі чацвёртую асобу, дзе гэта ўжо пераварылася і стала мной. Там няма наследавання таго ці гэтага. І я, дарэчы, за гэтым вельмі сачу, каб не ясна, пад каго ён тут закасіў. Не, я спалучаю гэта ўсё, я карыстаюся гэтым, але гэта ўжо маё. Яно выпрацавалася, і калі я на выставах бачу творы маладых мастакоў, напісаныя маім поглядам, маёй стылістыкай, а гэта ўжо ёсць, гэта прыемна да пэўнага часу, бо калі ўжо яны пачнуць это можна, хай моладзь карыстаецца, але калі ўжо яны занадта пачнуць эксплуатаваць, то я ўжо скажу, не, давайте шукайце, не карыстайцеся, але шукайце нешта сваё ўсё ж такі. Спадар Рыгор, хацела яшчэ запытаць, беларуская мова, гэта мова ад бацькоў альбо больш кніжная? Яна дакладна не кніжная. Яна натуральная, яна з дзяцінства, бо я жыў у беларускамоўным асяроддзі. Гэта была беларуская мова з цэнтральна-паляшуцкім такім маўленнем. Скажам, мы не кажам памыўся, забыўся, мы кажам памыўся, забыўся, пойдом вып'ем. Вось. Трошачкі ёсць украінізмаў нейкі, таму што там праз 100 кіламетраў Украіна, але гэта беларуская абсалютна. Прытым мае бабулі, это цалкам беларуская мова, толькі са сваёй мелодыяй такой, не цэнтральная Беларусь. Скажам так, калі б Купала з Коласам нарадзіліся там, то літаратурнай мовай была б тая. Вось. А ўжо астатняе далучылася. Але яны нарадзіліся ў цэнтры Беларусі. Вось, таму вакол гэтага маўлення фарміравалася класічная беларуская мова. І таму, безумоўна, калі я патрапіў у Мінск, у гарадское асяроддзе, я не кажу рускамоўнае, то трэба было паваяваць. Безумоўна, я мімікрыраваў, на нейкі час я перайшоў на рускую мову, але ўжо ў студэнцтве, ўжо к сярэдзіне, на курсе на 3-м, ўжо цалкам свядомасць сфармавалася, і ўжо я стаў канкрэтна беларускамоўным, і я па кніжках ніколі нічога не вучыў. Я адразу чую людзей, якія па кніжках навучыліся, таму што мяне натуральнае, оно просто сваё. Это моя прырода, скажем так. Я магу толькі ўзбагачацца, безумоўна, і за кошт кніжак таксама, і за кошт новатвораў, а нават і сам тое сёе прыдумаў. Вось. Гэта так, это натуральны нармальны працэс. А ці важна беларускаму мастаку размаўляць па-беларуску? Вельмі важна. Это твое мышление, это твоя энергетика. Напэўна, ёсць людзі, якія лянуюцца. Это вельмі важна, это ж не просто камунікат. Мова – это ж гармонія цябе з усім. Гармонія цябе з тым, што ты робіш. Вось. Я не магу уявіць сябе рускамоўнага, я быў бы іншы мастак, разумееце? Я не ганю тых мастакоў, ёсць вельмі хорошыя мастакі, это іхняя прырода, калі ласка. Моя прырода беларускамоўная, мой космас беларускамоўны. Заўсёды было цікава, тыя творы, якія адбіраліся у музеі, а вашыя творы ў шматлікіх музеях Беларусі, і сам працэс адбірання, гэта вы выказвалі думку, які твор павінен увайсці ў калекцыю музея, альбо музейныя супрацоўнікі рабілі якасны адбор? Разумееце, якая штука. Я лічу, што найлепшыя мае творы знаходзяцца ў мяне. Чамусьці музеі не звярнулі на іх увагу, ці ў іх грошай не хапіла. Але тое, што яны купілі, гэта было іхняя ініцыятыва. То есть была нейкая выстава, і музей купляў з выставы гэтыя творы. Апошняя закупка была у 18-м годзе. Это я выйграў нацыянальную прэмію, і гэта ўжо было ў залік нацыянальнай прэміі. Мне купілі 3 вялікія графікі, там такія былі медалі, княжескія печаткі. Вот это набыў музей, я вельмі рады, што это ў музеі. Гэтымі творамі
я хацеў бы быць прадстаўлены ў нацыянальным мастацкім музеі, але пакуль што яны знаходзяцца ў мяне. Гэтыя творы, гэта найбольш характарызуе мяне як мастака. Вось. Но это папярэдні перыяд, я ўжо расказваў, што зрэшты, як і гэта. Гэта папярэдні перыяд, дзе я выславіўся, мне здаецца, абсалютна. І далей ужо я мог... Я адчуў, што я пачынаю паўтарацца і страчваю цікавасць да самога сябе. Ну і вот, бачыце, вот это, дзе я спалучаў і ідэі таго ж Родченкі, і ідэі таго ж Тарасевіча, і ідэі таго ж Уайета. А ў гэтых творах я яшчэ паспрабаваў і нейкія ўсходнія, скажем, там, японска-кітайскія нейкія матывы. Ну, калі яны любяць снежынкай там любавацца, там, вот і снег наліплы, там, ну, вот такія вот робіш. У пэўным... Вот мне часта, а як ты это робіш? Я говорю, ну, як? Саджуся ды раблю. То есть это ў пэўнай ступені нейкая, калі хочаце, медытацыя, хаця я про это не думаю. То есть ты робіш паціху, патроху. Зараз, ну, як вот это, вот мои... Разумеете, вот калі я показываю, так, вось абсолютно идея Малевича. Круг и вот эта штука, это абсолютно супраматычны ход, які спалучаны з абсолютно супрацьлеглым, гіперреалістычным. Это уже хутчэй от Уайета. Это калі я казаў, што я раблю нейкі мікс супрацьлеглых таких плыняў. Гэтаксама, як і тут, я ж не раблю ні нацюрморт, ні краявід. І таксама, калі я рабіў серыю вот этих кашоў усякіх, то, конечно ж, я стараўся, ну, каб это было на мяжы. То есть абсолютно реалістычная рэч, яна павінна быць на мяжы з рэальнасцю. То есть яна павінна быць на мяжы пераходу ў нейкую іншую рэальнасць. Спадар Рыгор, вас як эстэта, як паэта, ёсць розніца? Тэкст напісаны рукапісны, надрукаваны і на экране камп'ютара? Толькі рукапісны. Я толькі рукапісны. Я не ўяўляю, як можна верш пісаць на камп'ютары. Ну, я пасля ж набіраю на камп'ютары, но, безумоўна, толькі рукапісны. Гэта таксама нейкі працэс, гэта таксама нейкая... Дарэчы, пажадана на жаўтаватай паперы. Вот пажадана. На вот такой тэрмаядзянай паперы я ўжо чыставік перапісваю, калі яна такая блакітна, аж зубы баляць. А пажадана на жаўтаватай. Это нейкія ўнутраныя моманты, я іх не магу патлумачыць, Ну, як чалавек вот любіць, нейкі смак у яго ёсць свой любімы. Вот у мяне такі любімы смак. А яшчэ калі па жоўтай паперы ды чорная асадка, ну, так это зусім. Чорная, менавіта. Вот нешта в этом ёсць. Такое стандартнае пытанне, але ўсё ж імпэт да творчасці што дае? Творчасці дае. Калі няма імпэту, так знаходзім іншы занятак. Ну, па-першае, у мяне, як мінімум, ёсць паралель. І калі я не малюю, дык я пішу. А калі я не малюю і не пішу, дык я разглядваю нейкія кніжкі, я пра нешта думаю, я ўрэшце іду на нейкі шпацыр, і часам у працэсе хады, рытміка хады, яна можа быць падказаць нейкі рытм, невядома які, і ты за нешта схопішся, да і пацягнеш. Поэтому вот так вот. Ну, калі яго няма, дык няма. Калі ён і ёсць, дык ёсць. Это імпульс, ён невядома, калі з'яўляецца. Калі на вочы трапляецца нешта, вот як я ў вершах, да часам просто прыдумаецца нейкае спалучэнне двух слоў, у якім ты нейкую іскру, нейкі току адчуеш, ну, так яно цябе і пацягне, яно разав'ецца. Гэтаксама, калі я гартаючы кніжку, раптам нешта ўбачу, і то я нешта раптам закіне мне нейкую свежую думку ўжо у сваім, і я это разав'ю, ну, так оно і пайшло. І поэтому, да, між іншым, калі я тармажу раптам, то я стараюся многа гартаць усяго, нечага чытаць, не ведаючы, што я шукаю,
Але гартаючы, калі я гляджу нейкія мастацтвы, у меня вон шмат альбомаў всякіх, ну і раптам нейкая думка ўзнікае. Вот такім чынам вот гэты імпэт і нараджаецца. Аматары вашай паэтычнай творчасці чытаюць вершы вось у зборніку «Ток», які выйшаў апошні. Пасля гэтага зборніка ці шмат напісана, ці ёсць гэты імпэт? Напісана значна больш, чым у кніжцы «Ток», хаця там за 20 гадоў, між іншым, вершы. У мяне на сённяшні дзень ёсць значна большая кніжка вершаў, а нават яны маглі б быць падзеленыя на 3 кніжкі. Тут якая штука, вот я зараз буду паказваць вам новыя карціны, і я там зрабіў нейкую, як это модна казаць, ноу-хау. Чаму? Таму што да мяне это ніхто не рабіў. Мне спатрэбіліся у маіх карцінах, спатрэбіўся тэкст як фактура фармальная. Як фармальная фактура. Гэта рабілі многія. Рабіў Пікаса ў свой час. Да ці мала хто, у нас Валя Шоба ў графіцы, яна нейкія тэксты піша, іх ніхто не прачытвае, але гэта тэкст як фармальная фактура. І мне спатрэбіўся гэты прыём. І я доўга думаў, прыдумляў, а пасля думаю, слухай, а чаму ты не можаш свае вершы упісаць у свае карціны? І я это зрабіў. І гэтага ніхто не рабіў. Каб у карцінах былі впісаны аўтарскія вершы мастака. І разам з тым, гэтыя карціны справакавалі мяне на напісанне блізу 50 вершаў, якія раней я б іх і не напісаў, каб не гэтыя карціны. І зараз гэта цалкам, я думаў, гэта можа быць часткай новай кніжкі, а я гляджу, што это цалкам можа быць самастойнай кніжкай. Цыклам называецца «Рэха нестиханыя», і так і кніжка можа быць названай разам з гэтымі карцінамі. Калі б калі-небудзь удалося такое выдаць. Таму што гэта вершы, надыктаваныя карцінай. Чаму? Таму што карціне трэба 4 радкі, альбо 8 радкоў. Добра, калі да 10, да 12, а болей не. У мяне ж доўгія звычайна. І мала того, яна павінна быць тэматычна адпаведная, энергетычна адпаведная таму, што намалявана. І таму я звычайна саджуся і пішу пад карціну. Гэта ўсё. Я вам тое, що я пачытаю, вы зразумееце, пра што я. І вось вам працэс, які, разумееце, наадварот. Бывае так, што чалавек піша і потом малюе нешта паводле, а тут наадварот намаляваў, і вот і пішы, таму што трэба туды нешта. А мала таго, вы зразумееце, калі ты узяў, так вырашыў зрабіць такую авантуру, впісаць свае вершы ў карціну, то ты павінен быць настолькі ўпэўнены адносна тых вершаў, таму што ты можаш моцна аблажацца, калі ты раптам нейкую лухту впішаш, а это застанецца назаўсёды. Кніжку нехта прачытаў, а нехта не прачытаў. Вот карціна, і вось вершы. І это адказнасць перад сабой, каб ты не выглядаў глупа і смешна. Таму я вельмі адказна да гэта стаўлюся. І вось такі працэс. Я адчуў акурат праблему. Я падумаў, што это ўсё хораша. Я нават у пэўнай ступені люблю гэтыя творы, калі я раблю нейкі мікс з розных кавалкаў, але она абсалютна характэрная для нас. Вясковая. Это, калі хочаце, нейкі вясковы мадэрн, але ён, тая вёска, тое энергетычнае асяроддзе, у якім я гадаваўся, яно знікае на нашых вачах, амаль ужо знікла. Тыя хаты, якім пашанцавала, яны апрануліся ў сайдынг, уставілі пластыкавыя вокны, накрыліся там металічнай дахоўкай і цалкам страцілі сваю энергетычную, эстэтычную, духоўную вартасць. А тыя, якім не пашанцавала, іх проста бульдозерам у зямлю закапваюць. І я вельмі сумна
на это все гляджу, і мне вельмі шкада гэтага. І я зафіксаваў вось гэта, і ў шматлікіх творах я зафіксаваў менавіта тую эстэтыку. Яна ідэалізаваная, безумоўна, канешне. Але я просто, калі хочаце, зафіксаваў нейкі архетып, кажуць, які застаецца ў нашай свядомасці, эстэтычны, духоўны, душевны нават, скажем так. Потому что, калі я показываю людям майго ці старэйшага веку, то і слязіну бывае, я бачу. Людзі ностальгіруюць па гэтым, але гэта страчваецца на наших вачах. І таму я вот это показаў вам. Это той фінал, скажем, вот на якім я нібыта прыпыніўся. І пасля я думаў, што можна, потому что далей цягнуць я мог бы десятак яшчэ зрабіць, але гэта ўжо было б мне наўрад ці цікавае самому сабе. Разумееце, таму я думаў, што, напэўна ж, можна маляваць успамін пра вёску, згадку, мрою нейкую. Яна можа быць перарванай, разарванай. І калі ўзнікла слова «разарванай», вось яно мяне і падштурхнула. Я зараз пад першы твор, які мяне падштурхнуў, калі тое самае, да? Але не тое самае. І калі я просто зрабіў вось гэта, зноў-такі тая самая хата, але хата ўжо это не фіксацыя, а ці гэта стары фотаздымак, можа быць, нейкая, і з'явілася трагічная нота в этом, драматычная нота, і з'явілася просто новы погляд на эту рэчаіснасць, і гэта падштурхнула мяне, і сапраўды з'явілася новае дыханне. І, вы бачыце, яно тое, да не тое. Это не быт нейкі, там, яно ўжо там, яно ў нашай свядомасці, яно разарванае, яно кавалкамі. І такім чынам я выйшаў на іншы. І калі я казаў, што яно павінна лагічна выйсці з таго, то так і атрымалася. Але атрымалася часам, што я месцамі непазнавальны. Калі я буду нейкі асобны твор пакажу, то еще і не зразумею. Это то пазнаюць. Але я вам пакажу. Я 30 гадоў у маю творчасць не змяшчаўся чалавек. Это цалкам разбурала. Я умею это рабіць, но вот уявіце, што там нейкі кот, там, ці парася, ці курка, там, ці певень, ці нейкі чалавек. Это цалкам рушылася ўся канцэпцыя, як і тут. Тут не магло ні птушкі праляцець, нічога. Разумееце? Поэтому... А зараз я вам пакажу, што я праз гэта вярнуў такі ў свою творчасць людзей. Вот я не сістэмна буду паказваць. Напрыклад, вось в акно. І вось там з'явіліся вершы ўжо. А там ужо з'явіліся выявы, духі тых людзей. Разумееце? Я раблю это калаш, это карысталіся ўсе, это можна, але вельмі цяжка упісаць это у тое асяроддзе, у тую танальнасць, у тую эстэтыку. Поэтому і тут, безумоўна, драма вось в акно нейкай хаты, якое калісьці было. Нібы з палону, з даўняе віны, пакутны шлях мае асіліць крокі, і я вярнуся да цябе здалёку, як бежанцы вяртаюцца з вайны, хоць у відзежах шчаснай даўніны не адшукаць таго, што час панішчыў, так бежанцу народным папялішчы, хіба што згадкі знойдуцца адны, ды ўсё ж ратункам бежанцу яны. 99-й год, дарэчы, літаральна лічаныя вершы я знайшоў у кніжцы сваёй, але астатняе ўсё напісана пад карціну, згадаўшы словы, дзеі, даты той вечна мілай даўніны, перад табой я вінаваты, хоць і не ведаю віны, ды ў дараванне тых правінаў адзінай літасці прашу на папялішчах успамінаў пагрэць азяблую душу. Вось такім чынам
тое, што я пішу, села ў тое, што я малюю, і такім чынам пайшло далей. І бачыце, а вот вам, калі ласка, як я вернуў людзей у сваю... Ну вось, былі дзверы старыя, праз якія праходзілі пакаленні. І гэтыя пакаленні зафіксаваныя. І пад гэты, вот канкрэтна пад дзверы напісана: «Толькі памяць валодае правам двойчы ў адну ваду, увайсці і двойчы ўдыхнуць адно і тое ж паветра, і за ёй, ідучы па следу, таксама і я ўвайду у туманныя нетры прамінулых гадоў, дзе раптоўна альбо пакрысе паступова мы ўсе». Это 10.11.23 года. Пасля быў верш: «Час ад часу ў сябе безнадзейна пытаемся, мы праз час, альбо ён прабягае праз нас, ці канчаецца час, а ці мы ў ім канчаемся, не знаходжу адказ». Гэта 3.09.23 года. І вось карціна была, я яе паказваў ужо, а тады адчуў, што пуставата. І ўжо 1.09.24 я дапісаў: «Ля старэнькіх дзвярэй, дзе твой рост пазначалі бацькі, азірніся назад на сябе, на гады, на вякі, і азяблую памяць забытым цяплом адагрэй каля родных дзвярэй». 1.09.24. Ну, вот такое развіццё адбылося. Пасля такога. То есть и это я. Но это логично развіццё. Мне вот эта эстетика, разумеете, она настолько близкая, я настолько люблю в этом копаться. Притым это абсолютно гиперреалистичная штука, там можно и... До речі, яна занадто была, я убачив, що вона так виривається, що я потім садив цю ручку, щоб вона не лізла. Тому що вона ще більш блищала, аж звенела. Але потім убачив, що, ну, справді, це випадає. Мені захотілося зробити ось таке в окно з нейкою лірикою. Не все ж там драма у сярэдзіне. У вясёлкавым смутку старого вакна распазнаць намагаюся колішні час, што п'яніў нібы хмель маладога віна, у нірвану кахання заводзячы нас. Там квітнее язмін ад зімы да зімы, там жывем, як прывіды мінулыя мы, там хаваецца светлая наша віна у вясёлкавых шыбах старога вакна. Это вот 3.05.24 года. Ну і вось, і зноў ты там, нібыта не ўсур'ёз, дзе пад вакном твой закаханы лёс быў вартавым у салаўінай ночы, там бэс кіпеў, выходзіў з берагоў, а ты п'янеў зусім не ад яго і трызніў толькі, каб в акно аднойчы тваю журбу паклічан начаваць, каб гэты верш цяпер надыктаваць. Не дачакаўся, неяк перажыў, хоць быў тады нібыта ж на мяжы, ды водар бэзу з водарам язміну тваю журбу лячылі як маглі, і ўрэшце рэшт табе дапамаглі, зрабіўшы боль салодкім успамінам. І вось ты зноў, хоць быццам не ўсур'ёз, пад тым вакном, дзе гартаваўся лёс. 28.04.24 года. А вось варыянт у Андрэя Вазнесенска ёсць верш, цудоўны верш. Я яго зрабіў пераклад, але тут спатрэбіўся, варыянт. Это не столькі блізкі пераклад. Яшчэ хвіліну дай пабыць мне так, дыхнуў язмін, як патаемны знак, зноў у вакне прывід тваіх вачэй, мне так хоць трохі дай пабыць яшчэ, дай мне хоць трохі, так яшчэ пабыць, той светлы боль не дазваляй забыць, за што мне Бог такі пакутны рай, яшчэ хоць трохі так пабыць мне дай.
вось недавно зароблены таксама вот такая абсалютная закінутасць, абсалютная ностальгічнасць. Таксама вот там это людзі нейкіх розных часінаў, розных эпох, это людзі 50, там нейкі 19, нейкі жаўнер з нейкай этой самай маладзіцай там. Я ствараю энергетыку, калі хочаце нават слязы. Вот ностальгии, но не такой, ну, светлой слезы, не журбы, не, аккурат оно вот повинно. И, разумеете, коли я марыў давно, каб у моих творах з'явилась эмоция. Потому что, ну, тут іншае. А вот там, где живая эмоция, поэтичная эмоция, ну, вот оно адбылося. Я зараз вам трохи прачытаю. Пылу і мху павуцінню раднёй па духу, колішні час заблудзіўся ў забытай хаце. То ён прыкінецца плесняй, то зімняй мухай, то летаргіяй стрэлак на цыферблаце, любіць сцякаць па вейках салёнай скрухай. Але ж ён наша багацце, бо хоць якія не апранай акрасы, што мы без гэтага часу. Это вот 22 год, 5-10. Хутар, здзічэлы сад, дом па вокны ў траве, там твой мінулы час ціха сабе жыве. Што там шукаць? Ды ўсё ж памяць кліча туды, дзе ў найлепшыя дні не зараслі сляды. 22 год. Это конкретно под этой картиной написаны эти верши. Вот. Память зрэдку заглядвае ў вокны роднага дома. Што я яе там паклікала, ёй і самой невядома. Але ж бывае цягне, але ж часам гукае тое, чаму і назвы верш мой не адшукае. Бо называцца неяк, пэўна ж, няма патрэбы поклічу з неба. Ну, вот это конкретно картина надиктовала эти верши. Вот, ну, вот такая вот хатка. Притым я лазіў по этих хуторах. Я без натуры не ступлю і крока. Іншая справа, что я пасля ўжо с этой натуры. Для мяне вельмі вот каштоўна, вот эти мох на этом шиферы, там, ці это крапива, это вот як оно замазвали там нейкой глиной, там вапной, и это настолько, ці там в окно нейкими дошками забитое. Это я все фиксую, и мне это надзвычай. Ну и вот таким чином вот з'явились люди, и яны уже тут абсолютно не выпадают, яны тут абсолютно нормальные, я кажу, на своем месте. Ну и вот вершики такие написались яны конкретно так само под эту картину. Зноў освятила мой сон, памятная далячынь, сполохи колішніх дзён, дум незабытых знічый, сум мой, няпрошаны госць, ходзіць сюды нездарма, ведае, што вы ёсць, нават калі вас няма. Ці ясныя дні, ці маркотныя, сам час выбирая окрас, ды ўсё-ткі душа несмяротная. Дык што ёй падманлівы час? Ну и тут я вот придумал вот такую рэч. Бог, бацька, маці, лёс, нараджэнне, маленства, дзяцінства, юнацтва, маладосць, сям'я, род, сталасць, старасць, смерць, Бог, нараджэнне, лёс. Ну и пошел другі цикл. Тут верши не спотребились, бо уже были и лишние. Але вот такие вот насельники там. Тем больше его называют габрэйским домом. Ну и вот это эстетика запустения, скажем, павуціння. Ну это бывае як павуцінне, ці як памятая там папера. Некие плесня, некие страты, вот от, як на фотоздымках яны бываюць, оно мне самое тое. Вот. И поэтому оно дае абсолютно тую интонацию, той настрой. А, это я вот только-только. Это опошний, еще не завершенный.
толькі я, можа, яшчэ чаго буду рабіць, і вот тут новыя, зусім новыя вершы. Вот, 10-й месяц, это вот я літаральна зараз пісаў. Вот эта веранда, вот там у меня была такая лиричная в окно, а тут я вырашыў нейкую такую вот таксама закінутасць. Притым натхніла мяне, я дзве карцінкі убачыў, фотаздымкі. Там і блізка ад гэтага няма. То есть просто яны ідэю падкінулі. Думаю, вот, а можна ж вот так. І тут же я сеў, нейкі эскіз зрабіў, і вот такім чынам. Значыць так. Азірнуцца назад на спалёнага часу масты, што яшчэ дагараюць у дзікіх палях пустаты, і сябе маладога пабачыць на беразе тым, што знікае як дым. 14-10-24 года. Тут калісьці ты помніш, як быццам у казцы жылі-былі, тыя двое на нас падобныя, як дзве кроплі вады, і кахання кветкі шалёныя тут свавольна цвілі, і здавалася, што назаўжды тут цяпер стаю на парозе, дзе скрушны баль пустаты, дзе журба на манер арахны цянёты свае снуе, і чамусьці я і сам не ведаю, зноў згадалася ты і вільготныя вейкі мае. Так, я пакінуты дом, я зрабіўся кублом пустаты, з апраметнай журбою я ўжо пераходжу на ты, і не варта падманьвацца, хутка мой час праміне, бо даўно не чакаю, што нехта згадае мяне, быць усімі забытым, панурая доля мая. Толькі плесня і мох мне цяпер і радня, і сям'я, я пакінуты дом, я ўжо хутка нішто і нідзе. Але што гэта раптам? Здалося, што нехта ідзе. Так напраўду, ну вось жа, няўжо не відзе жа ні сон. Я гляджу яму ў вочы, а божухна так, гэта ён. Вось заглядвае ў вокны, а вось ён ступіў на парог, і ні плесня яго не пужае, ні мох, і чамусьці мы плачам удвох. Вот 5, 10, 24, вот свеженькое все. А вот у Новоградку я знайшоў, там термоядерное было зеленое в окно и термоядерно-червоные двери. И на фотоздымку это было здорово. А як пачаў пісаць, я намучыўся і ледзь нейкім чынам. Ну, таксама, вот это, скрынка, некія газеты, якія ніхто не бярэ, вот такая штука. Ну і вот таксама вершы абсалютна недаўнія. У тым двары, якога ўжо няма, ля тых дзвярэй замкнутых назаўсёды, жыве твая балючая лагода, у тым двары, якога ўжо няма, ды смутак твой там ходзіць нездарма, шукае ключ ад згубленай свабоды, ля тых дзвярэй замкнутых назаўсёды, у тым двары, якога ўжо няма. Ну, стрыялет такі. Так, той дом, відаць, даўно не існуе, ды на парэштках памятных руінаў блухкае рэха смутных успамінаў, і настальгія голас падае, журбе заснуць спакойна не дае. Што там шукаць, не ведаеш і сам, ды зноў пакліча тое безназоўнае, а без яго твая душа няпоўная, і зноў ты там. 28-2-24 год. Вось, напрыклад, это я уже зусім людзей вярнуў, так сказать, в гэты цикл. И вот такие некие довоенные вершаў я им понаписываю. То тут все свежие верши. Азірнуцца назад, дзе жывуць маладыя гады, ностальгічнай журбой намагацца патрапіць туды, дзе квітнеюць сады, дзе паўсюль раскашуе святло, дзе смярцей не было. Ну, вядома ж, міраж, але кліча ружовы туман, ды банальнаю рыфмаю шчэміцца слова падман.
І наступным радком тая рыфма падкажа табе, што наіўная марнасць святло адшукаць у журбе. 16, 11, 23 год. Праз лабірынты сноў вёў журбу наўздагад, памяць хацела зноў час адкруціць назад, каб у падманным сне зноў ты кахала мяне. Паслухай, ты помніш, успомні, паслухай, за ўсім, што забылі, за тлумам і скрухай, за колішнім часам у плесні і пыле, жывем мы ўсё тыя ж, якіх мы згубілі, забылі, якімі былі мы калісьці, так памяць губляе апалае лісце, так водар язміну сябе забывае, ды ўсё-ткі бывае, павер мне, бывае, што свецяць адтуль мне, погаслые промни, послухай, успомни. 14, 12, 23 год. Ну и вот это. Ну вось фотаздымак, панове. Там лепшыя нашы гады. Там час не збіраўся старэць, бо такі малады, ён быў разам з намі, што быццам памытае шкло, здаваўся настолькі празрыстым, нібыта яго і не было. На ўсіх нам хапала цяпла, калі смутак прасіў абагрэць. Далёка было да таго, калі час пачынае старэць. Ды хто з нас пра гэтакае думаў, што ён спакваля мяняе аблічча, ды гэта лічылі калісьці, пасля. Ну так, мы пасля зразумеем, панове, што час імкліва пачаў маладзець, але гэта, на жаль, не пра нас. Старая мэбля нейкая, вот. Тут нават кніжкі, і мая кніжка ёсць, і там Пікаса, там Быкаў, Барадулін, тут вся компанія, як кажуць, пачесная, Васіль Быкаў, бачыце, тут Рыгор Барадулін, Генры Мацís. Ну, всіх, каго я захацеў туды. Это вот таксама, я доўга мучыўся, таму што это быў адзін з першых, вот пасля гэтага адзін з першых твораў. Пакуль я у роспачы, ну не атрымліваецца, вот бачу суха, і я ўзяў валік, накатаў фарбу і пачаў пэцкаць. И потом, оп, стоп, и вот это все, вот это от валика были, краем валика где-то. И я убачу вот этот прием. И потом почав, гляджу, опа, ну. Это вот випадково. Хотя я думаю, ну что робить? Ну давай я просто зараз поквецаю нечто. И так вот поквецал, тут же еще не квецал, тут яно такое, вот. А тут уже почалося вот тое, чего я, власне, і хацеў бы. Я у Вільні знайшоў, я ў Вільні ж, ну я люблю Вільню всякую, але я хаджу там, дзе яна яшчэ не агламуреная. Ну і вот там знайшоў нейкі дом, ён уже быў выселены, закінуты. Ну і вот у мяне здарылася тое, што здарылася. Ну вось. Нават калі там нейкія правады абарваныя, ну вот все, нейкія трубы, газ, там, ну такое вот пат. Ну і пасля я уже насяліў, і это все. І вот, ну, это уже іншае пытанне, як з гэтым працую, як яно рухаецца далей. З віленскага узюпіса, так званого, зарэчча, да? Но яно злепленае з 3 кавалкаў. Там не было такого, там было, это было особно, это особно, это особно. Вот, это я злепил, ну и внес вот это я, тое, что называется граффити, и оно вельми характерное от знака часу, и вельми характерное вот и ржавые эти скринки закинутые, оно настолько такое, ну, в образ мастацкий, выдублять не треба. Оно абсолютно мастацкое для мастака, потому что не мастак бачить просто і ржавыя скрынкі, якія трэба выкінуць і замяніць новенькімі, прыгожымі. І вот семейка нейкая. Ну, таксама фотка – это фотка. Я яе скарыстаў. Ну, от той фоткі я нават падобнымі людзей не рабіў. З той фоткі. З той фоткі чыста вот як яны сядзяць. А ўсё астатняе, як там абарваць, абрэзаць. Я нідзе не раблю вертыкаль, ні в адной.
і гарызантальна, ні в адным сваім творы. Все, павінна быць трохі. Ну і тут вершаў панапісана. Зноў-такі, это стары верш 98 года, но ён сюды сеў. А пасля, як хаўруснік таемнай бяды, выйдзе дворнік змятаць непатрэбную восень, і як смутнае колішніх дзён адгалосся шамацець мелістота, і нашы сляды, нібы смецце той дворнік змяце і падпаліць, і на тым лістападаўскім горкім агні ператворацца ў дым нашы лепшыя дні. І ў нябыта для туця самотная памяць, як сабака пакінуты будзе блукаць і скуголіць у ноч і кагосьці шукаць. Это 98 год, а это ўжо новы. Вядома ж, вот як пісала, на добрую памяць, вот пісалі на фотаздымках, вядома ж, на доўгую добрую памяць, з надзеяй, што час не затрэ, не запляміць секунду, якую спыніў аб'ектыў. І вось вам знаёмы наіўны матыў. Там кожны стараецца ўсім падабацца у прымхавай вечнасці, каб затрымацца. Канешне ж, пацешна, вядома ж, наіў. Ды хто з нас, панове, наіўным не быў? І што мне здавалася б гэткія фоткі? Ды ўсё-ткі, 23 год. А тут, выбачайце, я обниму. Таксама 23. У старых фотаздымках хаваецца спынены час. На старых фотаздымках жыве пажаўцелая рэха развітальнай слязы ці юнацкага светлага смеху, тых на памяць адзнятых, яшчэ не пашкоджаных нас, на якіх яшчэ час не пакінуў журботных слядоў. Там яшчэ ўсе жывыя і жыцьмуць яшчэ 100 гадоў, у спагадзе і любові, у шчырых сяброўскіх абдымках, на старых фотаздымках, хоць усім ужо вызначыў меру пакутаў і слёз, абыякавы лёс. А вось маладыя. Тут я пакуль, можа быць, я што і ўпішу, ну пакуль што я не знаходжу, ну і пакуль такой патрэбы няма. У меня тут быў адзін тэкст, я яго зафарбаваў, пакуль патрэбы няма. Ну, з'явіцца, то ўпішу. Пакуль што я вот так. Ну і вот такія вот. У меня ёсць яшчэ адна, зараз я пакажу. Ну, вось. Такі вот. Это адзін з першых. Я яшчэ тэкстаў не ведаў, не было, так я пісаў: «Дзень добры, дарагія, ў першых радках, што мы жывыя і здаровыя». Там, ну, як пісьмо пісалі, там, вот, ну, я кавалак такі вот напісаў. Ну, і вот, бачыце, вот, босая. Тут карункі, тут каралі, а тут гімнасцёрка. Это вот правда жыццёвая. Тут вышыванка, тут гімнасцёрка. А тут ад прабабці шляхцянкі нейкія каралі. Да? То есть это ж зразумела, што ты перадаваліся. Яна не могла купіць пайці такое. Это ясно, што радавое нейкае. І тут вот это дзіцятка, і тут уже нейкія выявы мястэчак, канкрэтная тут клецка, пыль, тут, кажуць, все як трэба. Вот. Ну і вот это я скарыстаў, як бывае памятая фотка, яно дае такое вот. Ну, вот так. А вот я вот давно не бачу, и, видать, я вернусь еще до этой работы. Это такие рабфакаўкі, Менск. Они стыльные, такие пригожие девчата. Это недзе 27-28 год прикладно. И вот там у Менские улицы, тут, вот там они на первой коммунии, там стоят, напэўна. Вот это... Доўга я мучыў эту работу, доўга мучыў, она не атрымлівалася. Аж, но пакуль я не нагрузіў, я это умоўна называю мастацкім смеццем, аж пакуль я не знайшоў вот тональнасць вот этого нябыта, и пакуль я не нагрузіў вот этим павуціннем, потому что нейкім, я нават хацеў яе запісаць, нешта не атрымлівалася. Ну і пасля там вот анёл дома з'явіўся такі вот.
дзіцёнак нейкі. От, паглядзіце, як это... Оно само по сабе вельмі каштоўнае. Вот як на табурэтах, на зэдліку стаіць это дзіцятка, наласа. Ну, як так і было. Вот матуля, вот это вот сукенка такая 50-х, 60-х гадоў. Я это памятаю. І вы заўважалі, што старыя фотаздымкі вот 50-х, а яшчэ лепш даваенных, яны набываюць мастацкую вартасць нейкім чынам. Я не думаю, ці набудзе мастацкую это селфі, а вот тыя здымкі штосьці адбываецца, разумееце? Нават яны былі пастановачныя, калі яны садзіліся вот так вот, бацька сядзіць тут, дзеці там, ну, і яно мастацкае. Вот час працуе, час, і, конечно, для мяне это вельмі каштоўная рэч. Я нават вывернуў гэты домик у негатыў, нават зрабіў, як кажуць, нібыта, ну, это тень, вот, это наадварот. І там, як это, сетка рябіцца, яно ўсё мне, там, ці нейкія гардзінкі, яно ўсё мне вельмі, вельмі дарэчы, яно ўсё працуе на... Ну і вот на гэтых творах можна бачыць, наколькі я моцна абнавіўся, прынцыпова нават у нейкім сэнсе. Іншая справа, што ўзнікне, я ўжо казаў, калі я завершую гэты цыкл, а ён, напэўна, ўжо ну, амаль што завершаны, узнікне іншае пытанне. Як сябе аднавіць па новай? Ёсць думкі, ёсць. Прынамсі два накірункі я сабе абазначыў.